Галоўныя пераможцы 42-го тура гульні «Удача в придачу» атрымалі свае падарункі крыху раней. Гэта ключы ад кватэры і новыя пазадарожнікі. Прадстаўнікі Брэста і вобласці на гэты раз выйгралі 6 буйных грашовых прызоў, а ўсяго за час правядзення гульні іх атрымалі больш за 36 000 чалавек на агульную суму звыш 1,5 мільёна рублёў. Сярод галоўных 2 кватэры, 12 аўтамабіляў, 24 пуцёвкі за мяжу, а таксама 54 грашовых прыза. У 33-м туры кватэру атрымала Жанна Жук з Бярозы, а ў 37-м у новыя апартаменты уехала Вольга Хвісюк з Брэста. А грашовыя прызы по 1000 рублёў на гэты раз разляцеліся па ўсіх рэгіёнах Беларусі. Выиграли мы 1000 рублей, заказывали гипермол, добавила товар удачи и выиграли. Я для этого просто посетил Евроуп, приобрел кетчуп, как ни смешно. И в этот же день я выиграл 1000 рублей. Это не первый мой приз. Перед этим я выиграл 10 рублей. То есть это уже довольно вошло в привычку. Есть кусочек счастья, который можно и воплотить в жизнь. Свае прызы по 1000 рублёў шчаслівцы атрымалі з рук генеральнага дырэктара сеткі магазинаў «Евроопт» Андрэя Зубкова. І адбылося ўсё гэта адразу пасля святочнага канцэрта, у праграме якога былі кампазіцыі ад музычнага калектыву «Аркестр Фішера» і выступленні групы «Тяни толкай», які падарылі пераможцам свае лепшыя хіты. Покупаешь продукты, платишь деньги. Вот много лет я уже это делаю, покупаю. Вот на данный момент я и выиграла копеечку. Пенсионерки – это очень хорошее подспорье. Очень хорошо, очень весело. Все, конечно, очень красиво. Даже не сказать, что. Получилось, на самом деле, все спонтанно, случайно, но очень неожиданно и приятно. Сидели дома, заказали доставку, на следующий день пришло поздравление. На самом деле все чудесно. Мероприятие, я надеюсь, еще только начинается. Тут выступление звезд, шары, фуршетная зона. Очень хорошо, нам действительно очень приятно здесь находиться. А гульня «Удача в придачу» працягваецца і крочыць разам са сваімі шчаслівымі пераможцамі далей. Ужо ў суботу 7 кастрычніка у 43-м туры будуць разыграны 4 пазадарожнікі, Рено Каптур і, канешне, 23-я кватэра ад Евроопт у рэспектабельным раёне Мінска каля Мінска-арэны побач з праспектам пераможцаў і водасховішчам Дразды. Стаць удзельнікам гульні ад Евроопт і перамагчы вельмі проста. Дастаткова адзін раз зарэгістравацца на сайце Евроопт-бай, на старонцы «Удача в придачу» і набываць у магазинах Евроопт, интернет-гипермаркетах «Е-доставка» и «Гипермол» необходные вам товары, уключаючи любы товар поспеху. Тем больше, что перамагчы атрымаць прыз можно двойчы. За кожныя 10 рублёў пакупнік набывае не толькі гульнёвы код, але і атрымлівае на касе скрэч-картку імгненнай гульні «Удача в придачу 2», дзе пад ахоўным слоем можна будзе знайсці больш за 320 000 прызоў. У тым ліку і буйныя грашовыя сумы 100, 500 і нават 1000 рублёў, якія можна атрымаць прямо на месцы ў магазине. Прызы будуць разыгрывацца до 6 кастрычніка уключна. Галоўнае не забываць разам з іншымі неабходнымі рэчамі і тавар удачы. Гуляйце, і поспех заўсёды будзе крочыць за вами.